Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Уночак. Сёння мы пагаворым пра евангельскае прабуджэнне канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзяў у Беларусі. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шановны слухачы. Цікавіць гістарычны кантэкст. Сапраўды, вось тое прабуджэнне, пра якое мы сёння гутарым, яно не такое вядомае ў нашай гісторыі, гістарыяграфіі, нават сярод гісторыкаў, але яно вельмі важнае значэнне мае, і трэба разумець вось такі гістарычны кантэкст, у якім ён адбывалася. Што такое канец 19 стагоддзя ў нашай гісторыі? Ну, па-першае, што, як тады пісалі, народ прачынаецца. Ужо 100 гадоў Беларусь уваходзіць у склад расійскай імперіі, але разам з тым не знікае такі вось беларускі дух, не знікае такое пачуцце, што мы асобны народ і што ў нас ёсць асобная свая ўласная гісторыя. Пачынаецца нацыянальнае адраджэнне і пачынаецца евангельскае прабуджэнне. Трэба сказаць, што у той момант евангельскае прабуджэнне яно мела таксама такі гістарычны падмурак, таму што пачынаючы з рэфармацыі 16 стагоддзя у нас ужо існавалі евангельскія цэрквы. У асноўным гэта кальвіністы, якія на працягу ўжо на той момант больш за 300 гадоў існавалі, напрыклад, у Слуцку былі цэрквы, у Ізабеліне, Непакойчыцах, у Жупранах, у Беліцы было шмат такіх кальвінскіх збораў, якія існавалі і неслі сваё служэнне. Але менавіта прабуджэнне, калі адбывалася перамена мыслення і маса людзей набывала асабістую веру ў Господа, гэта ўжо пачатак 20 стагоддзя, і канец 19. Андрусь, расчысціце поле. Евангельскае прабуджэнне як з'ява. Евангельскае прабуджэнне, яно пачалося на Гомельшчыне у канцы 70-х гадоў 19 стагоддзя. Што яно ў сябе ўключала? У першую чаргу яно было такім народным. Большасць там этнографаў лічылі, што беларускі сялянін увогуле ні на што не здатны. Ён не пісьменны, яго нічого не цікавіць апроч свайго надзелу, апроч сваёй гаспадаркі. А тут раптам такі выбух. Сотні людзей, яны прымаюць рашэнне быць веруючымі. Яны абвяшчаюць, маніфестуюць гэта рашэнне і адстойваюць яго нават пад пагрозамі для сваёй асабістай бяспекі. Канешне, гэта з'ява выклікала незвычайны такі фурор. Дайшло да імператара Александра III. Магілёўскі губернатар Александр Дэмбавецкі піша, што штундызм, як ён казалі, вось тады іванскае хрысціянства распаўсюджваецца з імклівай хуткасцю і з вялікай сілай. Што значыць пошук Бога для беларуса? Давайте прыклад возьмем. Прыклад, вось гомельская вёска, у гомельскім павеце вёска Усохі. 1875 год. З'яўляюцца першыя прапаведнікі, якія прыязджаюць з поўдня, і яны разам збіраюцца у нейкай сялянскай хаце, каб пачытаць Евангелле. Чытаючы Евангелле, яны прыходзяць да высновы, што тая вера, якая ў іх ёсць, яна намінальная. І ў гэтым сэнсе яны імкнуцца жыць у адпаведнасці з Евангеллем. Што значыць жыць у адпаведнасці з Евангеллем? Гэта значыць пакінуць заганны лад жыцця. Было распаўсюджана на беларускім палесе п'янства, яно спыняецца. Крадзяжы фактычна спыняюцца ў тых вёсках. Людзі мяняюць сваё асабістае маральнае жыццё і разам з тым пачынаюць ствараць супольнасці. Немагчыма чалавеку быць веруючым аднаму. Пачынаюць збірацца па хатах, пачынаюць закупляць літаратуру, запрашаць для сябе прапаведнікаў і пачынае нараджацца новая рэчаіснасць. Таму для беларусаў евангельскае прабуджэнне для беларуса гэта ў першую чаргу перамены як на асабістым узроўні, так і на ўзроўні сваёй супольнасці. Мясціны, якія ахапіла евангельскае прабуджэнне. Гомельшчыну, гэта сённяшні Добружскі раён, вёска Усохі і вёска Вуць. Ужо ў канцы 19 стагоддзя казалі, што было некалькі сотняў евангельскіх хрысціянаў. Далей прабуджэнне ідзе ў іншы, сённяшні Веткаўскі раён. Там мясціны такія Хальч і Радуга. У пачатку 20 стагоддзя ўжо ў самім Гомелі з'яўляецца царква, якая нават атрымала такі афіцыйны статус, атрымалі дазвол на правядзенне набажэнстваў. А, дарэчы, у вёсцы Вуць была ўжо ў 1910 годзе афіцыйна зарэгістравана нават царква. Значыць, там было больш за 50 вернікаў, якія згадзіліся падпісаць сябе як заснавальнікі царквы. Пазней прабуджэнне ідзе на Віцебшчыну. Віцебшчына гэта 80-е гады. У самім Віцебску, у Полацку адбываецца. У Менску ствараецца
ствараецца, але ўжо пасля 1905 году царква горадня, гэта 1909-1910. У Берасці, калі мы можам сказаць, першая супольнасць 1913 год. Ну, фактычна, ўся Беларусь у той ці іншай ступені была ахоплена гэтым прабуджэннем. Імёны, з якімі звязана евангельскае прабуджэнне. Сапраўды, гэта такое важнае пытанне, таму што прабуджэнне, оно ж не было ананімным. За кожным прабуджэннем, за кожнай вялікай з'явай стаяць канкрэтныя людзі. Калі мы будзем казаць пра гомельскае прабуджэнне, гэта, безумоўна, Лявон Прымачэнка. Это чалавек легендарны, нарадзіўся ў 1854 годзе. Чалавек, пра якога магілёўскі губернатар пісаў, што на яго з надзеяй глядзяць усе штундысты магілёўскай епархіі. Ён быў пад судамі, яго высылалі. 29 гадоў ён быў у высылцы ў турмах, але ён захаваў евангельскую веру. А ён нарадзіўся ў вёсцы ў Сохі, там пакаяўся і там стварыў першую царкву. Першая царква гэта была дзесьці там 115 чалавек. Гэта ўжо пачатак 80-х гадоў 19 стагоддзя. Пасля ўжо ў пачатку 20 стагоддзя это самы значны беларускі прапаведнік Мікалай Макарэўскі. Ён прапаведаваў у Берасці, жыў у Берасці, але на тэрыторыі ўсей гарадзенскай губерні. Ён напісаў некалькі кніжак, выпусціў некалькі брашураў пра тое, як ён сам прыйшоў да евангельскай веры. Гэта, канешне, Варвара Кавалеўская, жонка Вільгельма Фетлера, вядомага пецярбургскага прапаведніка. Мы павінны казаць таксама пра Дзякуць Малея, які, ў прынцыпе, пачаў прапаведаваць яшчэ ў час да Першай сусветнай вайны. Вось гэтыя імёны, яны, канешне, былі найбольш знакавыя. Але было і шэраг іншых, якія там Герасім Андрухоў у Менску, там, ну і іншыя людзі, якія стваралі гэта прабуджэнне. Не магу не спытаць пра кошт прабуджэння. Калі мы будзем казаць пра тое, што гэта прабуджэнне адбывалася так лёгка і проста, то гэта будзе неправда. Ну, напрыклад, адзін толькі прыклад прывяду. 1887 год у Рагачове адбываецца такі судовы працэс. Судзяць 9 баптыстаў з вёскі ў Сохі і з вёскі Дубовы Лог. Яны паўсталі перад судом, перад гэтым год сядзелі ў Астрогу, у Гомельскім, пасля ў Рагачоўскім. Іх прыязджае абараняць адвакат з Парыжа Мікалай Куляпка-Карэцкі. Гэты працэс быў, ну, фактычна на ўсёй расійскай імперыі важны. Але чаму ён быў важны? Таму што людзі адстойвалі сваю веру нават перад абліччам суда. А яны былі асуджаны на турэмны тэрмін і на выгнанне з роднага краю. Дзесяткі людзей выселілі з Беларусі веруючых, але прабуджэнне не спынілася. Было дзве хвалі. Канец 19-го і пасля 1905 году. Многія людзі заплацілі за тое, каб гэта вера засталася, каб яна не спынілася, вось гэта прабуджэнне. Таму было змаганне, былі ахвяры, і на сённяшні момант мы можам казаць, што кошт быў даволі высокі, але для людзей быў самае важнае Господ і служэнне яму. Сэрца, якое закранула Евангелие, хрысціянскі цуд. Чалавек царквы становіцца чалавекам грамадства. Змяняецца яго мысленне і лад жыцця. Святло свеціць. Вось пра што была размова, і прыклады такога адроджанага жыцця прабуджэння трэба аналізаваць і папулярызаваць. Дзякуй, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!